Трэці тур Беларусьбанк вышэйшай лігі рыхтуецца парадаваць гледачоў дынамічным футболам ды шэрагам прынцыповых супрацьстаянняў. АБФ ТВ запрашае ўсіх заўзятараў на стадыёны ды анансуе найбольш прывабнае для вока двубоі вікенда. Да рэмейка змагання за суперкубак Беларусі калектывы падыходзяць у неаптымальнай баяздольнасці. Чэмпіёны на мінулым тыдні згубілі на доўгі тэрмін Слабадана Насімавіча з-за пашкоджання. У берасцейцаў жа прапусцяць змагання траўміраваныя Арцём Мілеўскі ды Сандра Готаў. Такім чынам, наступальная моц бела-блакітных відавочна страціла істотную частку патэнцыяла. Што ж да гаспадароў, то тыя за кошт універсалізма рэзервістаў куды з меншым болем адрэагавалі на карэкціроўку складу. Больш за тое, вяртанне ў шыхты Міхала Гардзейчука надае жаўта-блакітным аптымізму адносна патэнцыйнага рэваншу. Нагадаем, у змаганні за суперкубак берасцейцы выйшлі пераможцамі 2-1. Батэ – адзіная каманда чэмпіяната, што яшчэ не прапускала. Пры гэтым, скарыўшы супернікаў, чэмпіён узяў 6 ачкоў з 6 магчымых. Дынама захаваць браму ў недатыкальнасці не здолела, прапусціўшы гол ад Луча. І ў дадатак да нічыі з Шахцёрам пакуль не можа пахваліцца аптымальнай формай і бездакорным узаемаразуменнем футбалістаў між лініямі. Таму паверым, што стрэча на натуральным газоне Барысу-арэны дазволіць гаспадарам скарыстаць усе дробязі сабе на карысць. Сустрэча рэгіянальных суседзяў адбываецца на фоне пэўнага лакальнага крызісу ў шыхтах бронзавага прызёра рэспублікі. Нічыя з Брэстам, бязвольная параза ад Віцебска, усяго толькі гол у першынстве ды вылет з Кубка краіны – усё гэта цягне хмары над цалігорскім клубам. Каб іх развеяць, гарнякі далучылі да абоймы яшчэ пару легіянераў у спадзяванках, што якасць гульні іншаземцаў канвертуецца ў набыткі на палях. Слуцк у параўнанні з суседзямі мае сціплы бюджэт, але ачкоў на рахунку мае сёння ўдвая больш. Нічыі з Гомелем ды Неманам, канешне, выклікаюць неадназначныя пачуцці, але Віталь Паўлу вядомы тым, што здольны пакрысе разагнаць свой калектыў да прыстойных хуткасцей. Зараз рабіць гэта самы час, бо ў павольным ды вязкім футболе фізічная моц ды антрапаметрычная перавага гарнякоў навідавоку акрэсліць пераможцаў двубою. Народным будаўніку для салігарчан надышоў час даказваць свае прэтэнзіі на медалі. У іншым выпадку ціск на каманду стане звышмоцным. І далёка не факт, што пад гэтым прэсінгам лад ды гармонія ў калектыве захаваюцца ў недатыкальнасці. Трэці тур зводзіць у змаганні ўдзельнікаў паўфіналу айчыннага кубка. Пры гэтым Днепр яшчэ і ўзначальвае табліцу разам з Батэ, бо перамог Гарадзею ды Гомель. Неман жа двойчы згуляў нічыю, але пры гэтым дэманстраваў характар і самаадданасць, падобныя да гладыятарскіх. На родным полі гарадзенцы звычайна гуляюць сэрцам, і ў мінулым годзе гэта даказалі, калі не пакінулі Магілёву шансаў з лікам 2-0. Тым больш, што пакрысе адчунівае атака жоўта-зялёных з вопытнымі Янушам Ковелем ды Вячаславам Глебам на вастрыні. Варта чакаць шчыльнай ды няўступлівай гульні з абодвух бакоў. Тым не менш, стандарты ды хуткія контратакі павінны згенерировать шэраг забітых мячоў.